Сардэчна вітаю вас, паважаныя слухачы, і запрашаю праслухаць гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. У гэтай праграме мы знаёмся са зместам Бібліі, якая адкрывае нам духоўныя праўды пра Бога, Ісуса Хрыста, Духа Святога і пра нас, людзей. Мы абмяркоўваем біблійныя духоўныя ісціны і імкнемся даведацца, як прыстасоўваць Божыя духоўныя прынцыпы да свайго штодзённага жыцця. Спадзяюся, што ты праслухаеш гэты выпуск праграмы «Добрая вестка» і ў выніку таго знойдзеш для сябе нешта карыснае і практычнае для твайго далейшага ўзросту ў пазнанні Бога і Хрыста, гаворыць Юрка Рапецкі. Хто прагне, да мяне прыходзь і пі. Жывой вадою будзеш ты напоены. Крыніца тая льецца для ўсіх, і для цябе цячэ з крыжа любоў мая. Не трэба платы, скарбаў залатых, не трэба мне багаццяў, вы паверце, сяго каштоўней будзе, калі ты мне прынясеш падзяку свайго сэрца. Хто хворы, да мяне прыходзь хутчэй. Я ацалю хваробу і ранення. Всю вашу боль панёс я на сабе. А ты прыходзь без страха і сумнення. Не трэба платы, скарбаў залатых, не трэба мне багаццяў, вы паверце, сяго каштоўней будзе, калі ты мне прынясеш падзяку свайго сэрца. За грашы ачысціць я змагу, дарую ўсё і убялю адзенне. І ў цяжкі час ад бедстваў зберагу. Я дам любоў і веру і надзею. Не трэба платы, скарбаў залатых, не трэба мне багаццяў, вы паверце, сяго каштоўней будзе, калі ты мне прынясеш падзяку свайго сэрца. Не трэба платы, скарбаў залатых, не трэба мне багаццяў, вы паверце,
усяго каштоўней будзе, калі ты мне прынясеш падзяку свайго сэрца. Не ведаю, ці ты, паважаны слухачу, калісьці прачытаў і ўглыб перадумаў над тым, што напісаў апостол Павел у 5 раздзеле паслання да рымлянаў. Гэта месца даволі складана, але яно таксама перадае грунтоўнае тлумачэнне веруючаму ў Хрыста пра ягоны духоўны стан і ўчынак Хрыста для чалавечага апраўдання. Падкрэсліваецца розніца паміж першым Богам створаным чалавекам Адамам і Сынам Божым Ісусам Христом і іхнія ўплывы на нас. У гэтай гутарцы мы разгледзім і з Гасподняй дапамогай пастараемся разабрацца ды зразумець запісанае апостолам Паўлам пра стан веруючага ў Хрыста. Прачытаю некаторыя вершы з 5 раздзела. Наступныя. Як праз аднаго чалавека грэх увайшоў у свет і праз грэх смерць, гэтак і смерць перайшла на ўсіх людзей, бо ўсе зграшылі. Бо калі злачынства аднаго выклікала смерць многіх, то намнога большая ласка Божая і дар ласкі ад аднаго чалавека Ісуса Хрыста на многіх распаўсюдзіўся. Як праз злачынства аднаго пакаранне на ўсіх людзей, так праз праведнасць аднаго апраўданне жыцця на ўсіх людзей. Як праз непаслухмянасць аднаго чалавека сталіся грэшнікамі многія, гэтак праз паслухмянасць аднаго многія стануцца праведнымі. У гэтых словах сказана шмат. Першае, што заўважаем, тое, што праз аднаго чалавека грэх увайшоў у свет і праз грэх смерць. Калі чытаеш гэтыя словы ў кантэксце, то становіцца даволі ясным, што гаворка ідзе пра першага Богам створанага чалавека Адама. У першым пасланні да карынфянаў апостол Павел піша, што мы, людзі, усе разам аднолькава звязаны з Адамам. А гэта значыць, што як ён, так і кожны з нас памрэ з тае прычыны, што Адам і мы разам з ім парушылі патрабаванні Гасподняга закону. Паводле Бібліі першым чалавекам быў Адам, і з яго Бог потым стварыў Еву, і яны разам склалі першую шлюбную пару. Бог змясціў іх у прыгожым эдэмскім садзе, і ім паведаміў, што яны могуць зрываць фрукты з шматлікіх дрэваў, якія перасякалі сад. Толькі з аднаго дрэва нельга было браць фрукта, з дрэва спазнання добра і зла, якое месцілася ў самім жа цэнтры саду. Працягам некаторага часу яны прытрымліваліся гэтага загаду, але прыйшоў той дзень, калі змей, якога аўтары біблійных кніг пазней прызналі сатаной або д'яблам, падкраўся да Евы і спакусіў яе думкаю, што папярэджанне Бога аб тым, што калі яна або муж яе сарве фрукт з дрэва ў цэнтры саду і пакаштуе яго, ніхто з іх не памрэ. Змею яна паверыла, сарвала забаронены фрукт, пакаштавала і перадала мужу пакаштаваць. Тут жа нешта зусім нечаканае і непрадбачанае імі здарылася. Сказана, што адкрыліся вочы ў абаіх, і калі пазналі, што яны голыя, дык сплялі лісты фігавыя і зрабілі сабе перапаяскі. Значыцца, яны тут жа адчулі сорам, чого раней не ведалі. Пасялілася ў іх тое пачуццё сарамлівасці, таксама і боязі. Яны пастараліся неяк захаваць сваю галізну і сорам. І наступным разам, калі Бог праходзіў па садзе і іх шукаў, яны хаваліся ад яго, адчуваючы сваю галізну і грэшнасць. Бог іх знайшоў і запытаўся, ці яны ўчынілі нешта наперакор ягонай волі. Яны прызналіся ў парушэнні Гасподняй запаведзі.
У выніку того Бог выказаў пакаранне Еве і Адаму. Еве ён сказаў, што ў будучым яна будзе радзіць дзяцей з болямі, калі Адаму зямля станецца праклятай, і каб выжываць, яму трэба будзе цяжка яе апрацоўваць, бо ў ёй будуць узрастаць пустазелля і бадзякі разам з раслінамі, прыгоднымі да ежы. Затым, пражыўшы некаторы час з такімі цяжкасцямі, яны абое памруць, чаго не мелася на ўвазе ў пачатку, калі Бог іх стварыў. Непаслухмянасць любому Божаму загаду ў Бібліі лічыцца і называецца грахом. Адам з Евай зграшылі, і ў выніку таго ўсе іхнія нашчадкі былі закрануты падобнай слабасцю да грашэння і пакараюцца за гэта смерцю. Праз Адама грэх увайшоў у чалавечы род, што для кожнага з нас абавязкова канчаецца смерцю. Пазней апостол Павел напісаў, што ўсе мы аднолькава з дня наша нараджэння знаходзімся ў Адаме, што значыць, мы атрымалі ягоную прыроду, па якой мы натуральна наканаваны на непаслушэнства Богу ў ягоным запаведзям. Адам стаўся нашым прадстаўніком і бацькам у гэтым сэнсе. Мы ўсе закрануты ягонай знясільнасцю заўсёды Бога слухацца, што і своечасова ажыццяўляецца ў кожнага з нас паасобна, калі мы самі выбіраем шлях непаслушэнства Богу і грашым. Это становіцца для нас праблематычным і праяўляецца ў нашых рашэннях і выбарах з кепскімі вынікамі. Таксама ў нашых стасунках з іншымі людзьмі, з якімі мы жывем або бываем у кантакце. Это ўводзіць у нашае жыццё цяжкасці, непаразуменні, нязгоды, спрэчкі. І не толькі гэта, але такі стан вядзе некаторых да больш жорсткіх злачынстваў, як да насілля, боек і нават забойства. Многія лічаць сябе лепшымі і мудрэйшымі за іншых, што і выклікае паміж намі і іншымі канфлікты. Чаму? Таму што першапачатковы грэх Адама і Евы закрануў кожнага з нас асабіста. Не без прычыны псалмаспевак піша ў адной псальме: «Вось я ў беззаконні зачаты, і ў грэху маці мая нарадзіла мяне». У гэтым заключаецца адмоўны бок нашага стану перед Богом, гэта праўда. Але ёсць і стан новчы, весялейшы і прыемнейшы. Менавіта, што Христос сышоў да нас з тою мэтаю, каб паправіць наш стан перед Богом. Апостол Павел аб гэтым піша, кажучы: «Намнога большая ласка Божая і дар ласкі ад аднаго чалавека, Ісуса Христа, на многіх распаўсюдзіўся. Праз праведнасць аднаго апраўданне жыцця на ўсіх людзей. Праз паслухмянасць аднаго многія стануцца праведнымі». Калі чалавек прыходзіць да высновы, што ён грэшнік перад святым Богам і каецца ў сваёй грэшнасці, ды верую ў Хрыста, прымаючы яго сваім збаўцам і веруючы ў ягоную ахвярную смерць за яго асабіста, то Бог дае яму духоўнае атраджэнне ад Духа Святога. Ён становіцца новай асобай у Христе. Жыццё пераміньваецца, і вернік пачынае думаць сур'ёзна о патрэбе цяпер жыць згодна з Божай воляй. Ён пачынае чытаць ягонае слова з паняццем, што ён пачуе Божы голас, і з дапамогай Духа Святога пачне выконваць тыя рэчы, якія супадаюць з Божай воляй для яго. Апостол Павел кажа, што ласка Божая у значэнні незаслужнай намі зычлівасці і прыхільнасці Бога да нас выліваецца на нас, калі мы веруем у Хрыста і ягоную ахвярную смерць за нашыя грахі. Калі мы пакаяліся і верувалі ў Хрыста, то Бог, так кажучы, перамясціў нас у Хрыста, у супольнасць сваіх вернікаў. Часта у новазапаветных пасланнях мы сустракаем выраз «у Хрысце», «у ім». Такімі выразамі перадаецца думка, што мы пры ўвераванні ўвайшлі ў цесную сувязь з Христом
І з гэтага мы чэрпаем ягоную сілу для сябе, каб жыць тым святым і праведным вобразам жыцця, да якога ён нас заклікае і накіроўвае. Дзякуючы вялікаму подзвігу Ісуса Христа на Галгофскім крыжы, для нас адкрыўся шлях назад да Бога і да праведнага жыцця пад ягоным уплывам. Памятайма, што Христос пражыў зямное жыццё, не чыніўшы аніякага граху. Ягоная праведнасць выліваецца на вернікаў, іх пакрывае, што і робіць іх прымальнымі безгрэшнаму Богу. Сапраўды, праведнасць Христа дае нам апраўданне перед маральна дасканалым і праведным Богом. І гэта нясе тое абяцанне, што, нягледзячы на той факт, што прыйдзе дзень, калі мы памрэм, мы ўваскрэснем да новага жыцця ў Божым доме, дзе будуць і ўсе іншыя, якія перед намі памерлі, будучы ў Христе. Дзякуючы таму, што вернік Христоў знаходзіцца ў Христе, то гэта дае яму сілу жыць праведным жыццём цяпер, бо ён атрымлівае тую ж духоўную сілу ад Духа Святога. Христос выканаў усе запаведзі Божага закону, якія ні Адам і ніхто з нас не мог у дасканаласці выканаць. Іх выканаў дзеля нас Ісус Христос, што і дало нам прабачэнне грахоў і апраўданне перед Богом. Як непаслухмяннасць Адама закранула і праявіла свой уплыў на кожнага з нас, так і дасканалая паслухмяннасць і ахвярная смерць Христа вызваліла нас ад будучага пакарання, і цяпер мы можам жыць пад уплывам і пад мацаваннем Духа Святога, які памагае нам жыць паводле Божых запаведзяў. У прынцыпе, гэта так. Але трэба таксама памятаць, што мы ўсё ж такі застаёмся грэшнікамі, бо часамі, нават будучы паслядоўнікамі Христа, першага месца Духу Святому не даем, а хутчэй за ўсё свайму я. Грашым. Але дзякаваць Богу, калі грашым, то можам павярнуцца да Бога з новым актам пакаяння і просьбай Гасподняй дапамогі ў змаганні супроць учыненага граху і далейшага грашэння. Паўтараю словы, запісаныя ў першым пасланні Яна Багаслова. Калі мы будзем казаць, што не маем граху, дык падманваем саміх сябе, і праўды няма ў нас. Калі вызнаём свае грахі, дык ён верны і справядлівы, каб дараваць нам грахі, ды ачысціць нас ад усякае няправеднасці. Самае галоўнае тут жа ў тым, што пры змаганні супроць грашэння мы маем Духа Святога, які гатовы ў любы час адказаць на нашу просьбу сваёй дапамогай, і таму ўсё больш і больш нам даводзіцца жыць тым праведным Божым жыццём. Напэўна, пакуль мы тут на зямлі, поўнай перамогі над грахамі мы не будзем мець. Але калі будзем звяртаць увагу на Гасподняе Слова і заставацца ў блізкай лучнасці з Христом, то ён праз Духа Святога будзе падмацоўваць нас у барацьбе супроць нашых грэшных памкненняў і жаданняў. Мы павінны быць упэўненыя ў тым, што маем Духа Святога ў сабе і можам прасіць ягонай дапамогі ў перамозе над грахамі ў любы час і ў любым месцы. Паважаны слухачу, мы ў папярэдняй гутарцы гаварылі пра тое, што калі навярнуліся да Христа, то памерлі разам з ім да грахоў і грэшнага спосабу жыцця. Сёння мы засяродзіліся на той праўдзе, што мы, веруючыя, знаходзімся ў Христе і маем Духа Святога, які жыве ў нашым сэрцы і кіруе намі, ды памагае ў змаганні супроць грэшнага жыцця. І тое, і другое нам патрэбныя, каб жыць пераможна згодна з Божымі запаведзямі. Будзьма пастаянна звяртацца да Христа з просьбай ягонай дапамогі, жыць тым жыццём, якога ён жадае для кожнага з нас. Літасцівы Ісусе Христе, мы дзякуем Табе, што Ты адкрыў нам шлях да Бога. Што тычыцца нас, якія пакаяліся ды ўверавалі ў Цябе, дапамажы жыць так, як сказана ў Тваім слове, што мы памерлі да граху
і воскреслі да новага жыцця ў табе. Господи, гэта не можа быць толькі багасловскай тэорыяй, а мусіць быць выканана ў штодзённым жыцці. Просім тваёй дапамогі і ўдзелу ў нашым сённяшнім жыцці. Амен. Удячны я Табе за крыж Голгофы, за спасение, за шлях, что Ты дал мне, и за хвалу, и за моление. За книгу Библию Твою, за Слово Божие святые, за Дух Святый тишиню, и места в церквах не пустые. За все удячны я Табе, за крыж Голгофы, за спасение, за шлях, что Ты дал мне, и за хвалу, и за моление. За зорки солнца, за світанне, за дождь росу, за кветок пах, за птушак спевы, за спотканні и за рупливость на полях. За все удячны я Табе, за крыж Голгофы, за спасение, за шлях, что Ты дал мне, и за хвалу, и за моление. За всех сябров и за сям'ю, за моц, за розум и спокой, Табе хвалу завжди пяю. Цудовный Бог, Ты творца мой. За все удячны я Табе, за крыж Голгофы, за спасение, за шлях, что Ты дал мне, и за хвалу, и за моление. В житті зустріться з тяжкостю подманом, дай Боже мне все прости, застаться верным и отданым. За все удячны я Табе, за крыж Голгофы, за спасение, за шлях, что Ты дал мне, и за хвалу, и за моление. За все удячны я Табе, за крыж Голгофы, за спасение, за шлях, что Ты дал мне, и за хвалу, и за моление. Шановны слухачу, шчыра дзякую за тое, што праслухаў гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка». Спадзяюся, што пачутае ў праграме было павучальна і падбадзёрыла цябе, ды тым болей паспрыяе твайму духоўнаму росту ў пазнанні Бога і ягонай волі для цябе. Магчыма, у цябе ўзнікла нейкае пытанне, або ты проста хацеў бы, або хацела б выказацца мне пра пачутае ў праграме. Калі так, то шчыра запрашаю напісаць мне электроннай поштай. Я з задавальненнем прачытаю. Можаш напісаць ніжэй па Ютубе і адправіць мне сваё пытанне або каментар, што своечасова атрымаю. Буду рады атрымаць тваю нататку і, калі трэба, з задавальненнем адкажу. Зычу табе Господніх найбагацейшых дабраславенняў, поўнага шчасця і здароўя. Гаворыць Юрка Рапецкі.